8 пляцовак былі падрыхтаваны для ўдзельнікаў конкурсу ў маладзечанскім каледжы. У якасці экспертаў спецыялісты вядучых будаўнічых прадпрыемстваў і арганізацый сталічнага рэгіёна, майстры вытворчага навучання. 40 юнакоў і дзяўчат з 7 каледжаў Мінскай вобласці паказвалі на практыцы свае навыкі журы па той ці іншай кампетэнцыі. А гаспадары пастараліся стварыць максімальна камфортныя ўмовы для ўсіх удзельнікаў спаборніцтваў. Практически все колледжи, которые сегодня участвуют в данном конкурсе, посещают наш Центр компетенций строительных технологий. Как вы видите, у нас здесь прошли ремонтные работы, полностью оборудованы мастерские, продолжается работа по закупке новейшего совершенно оборудования, на котором дети, не отставая от промышленных производств, будут учиться и работать. Сёння ў многіх каледжах фарміруюцца групы для моладзі з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. У маладзечанскім дзяржаўным юнакі і дзяўчаты асвойваюць спецыяльнасць тынкоўшчыка-маляра, а лепшыя з навучэнцаў з задавальненнем удзельнічаюць у конкурсах прафмайстэрства. Детки эти способные, талантливые есть. У каждого по-разному получается. Вот. Сегодня они выполняют у нас оклейку обоев и нанесение по трафарету окраски или иногда и декоративной штукатурки. У кого получается от руки, у кого кто делает по трафарету. Вот на следующий год, может быть, мы будем опять же набирать такую же группу маляр-штукатур. На заданні ў асноўным адводзіцца не менш за 6 гадзін часу, і патэнцыяльныя заказчыкі кадраў могуць убачыць здольнасці навучэнцаў, будучых сваіх работнікаў, а яшчэ выказаць прапановы па адукацыйным працэсе ў сферы будаўнічых тэхналогій. Данное задание для сантехников включает систему отопления и водоснабжения. В системе отопления нужно навесить радиатор и подвести к нему трубы из материала полипропилен. Для водоснабжения нужно сделать разводку трубы многослойной трубой, простыми словами металлопласт, на пресс-фитингах. Вот и все это задание. Тех задание вообще давалось за 2 месяца давалось. То есть у них было время потренироваться, изучить все вопросы. Поэтому задание оно само несложное. Мэта конкурсу – выявіць лепшых навучэнцаў і даць магчымасць раскрыцца талентам маладых. Пераможцы адправяцца на рэспубліканскія спаборніцтвы прафмайстэрства, а ўсе ўдзельнікі таксама не ў пройгрышы. Яны набылі вопыт як для сябе, так і для ўдзелу ў будучых конкурсных марафонах. Алла Маркелова, Дмітрий Пятёнок, МКТБ.